Сообщение с пометкой «Молния» приходит в эти минуты из столицы Беларуси. В минском метро на одной из станций в центре города прогремел взрыв. ЧП в минском метро. Сегодня в 17:55 в столичной подземке на станции Октябрьская прогремел взрыв. Мощнейший взрыв. Просто как шок сейчас. Гэты дзень стаў адной з самых чорных дат у гісторыі сучаснай Беларусі. 15 загінулых і больш за 200 параненых у самым цэнтры Мінска. Многія і па сёння лічаць, што за гэтымі страшнымі падзеямі стаіць Лукашенко і яго паплечнікі і вераць, што ўлады пакаралі выпадковых і невінаватых людзей. Але ці так гэта на самай справе? Давайте паспрабуем разабрацца. Взрыв на станции метро. Слушаю вас. Алло, А вы вышли оттуда? А вы где находитесь? Вы где находитесь? Открытый перелом. Дом офицеров, 4 скорых, 4 пострадавших там возле входа. Калі ўвечары 11 красавіка 2011 года з'явіліся першыя паведамленні пра выбух у цэнтры Мінска, то ў гэта нават не ўсе паверылі. Проста на цэнтральнай станцыі метро Кастрычніцкая узарвалася бомба. Раней уявіць такое ў Беларусі было проста немагчыма. Да першых афіцыйных паведамленняў гулялі розныя версіі, кшталту нейкай аварыі на эскалатары. Але ж хутка стала зразумела, што ўсё вельмі сур'ёзна, і ў Беларуси упершыню прогучало страшное слово «теракт». Если просто говорить то, что я видел там, да, это, на взрыв бытового газа это не похоже. И метро не то место, где в вагоне должно что-то такое взрываться, потому что... Мне подсказывает режиссерская группа, что только что пришла информация из МВД, что это террористический акт. Можно квалифицировать этот взрыв как террористический акт. Выбух адбыўся просто на платформе ў той момант, калі там знаходзілася шмат людзей. Паводле афіцыйнай версіі прыстасаванне было самаробным, але дастаткова магутным і сканструяваным так, каб нанесці максімальную шкоду. Унутры знаходзіліся металічныя элементы, шарыкі, абломкі і дэталі, якія разляцеліся ва ўсе бакі. Эксперты ацанілі магутнасць у 7 кілаграмаў у трацілавым эквіваленце, і гэтага было дастаткова, каб выклікаць катастрофу ў замкнёнай прасторы. Выбух быў настолькі моцным, што цела адной з пасажырак адкінула на суседнюю платформу, дзе яе збіў цягнік, які рухаўся насустрач. Над эскалатарам абрынулася металічная падвесная столь і пасыпаліся элементы дэкору, а на месцы выбуху утварылася воронка дыяметрам 80 сантыметраў. У першыя хвіліны ніхто не разумеў, што адбываецца. Дым запаўняў станцыю, а людзі крычалі ў паніцы. Хтосьці спрабаваў уцячы, але хапала і тых, хто наадварот вяртаўся, каб дапамагчы іншым. Параненыя ляжалі проста на падлозе, некаторыя не маглі рухацца і гублялі прытомнасць. Ратавальнікі і медыкі прыбылі на месца здарэння вельмі хутка. Праца метро адразу жа была спыненая, цэнтр горада перакрылі, а да Кастрычніцкай усё ехалі і ехалі дзясяткі машын хуткай дапамогі. Ужо праз 2 гадзіны на месца трагедыі прыбыў асабіста Александр Лукашенко. Прычым не адзін, а з малодшым сынам Мікалаем, якому тады было ўсяго толькі 6 гадоў. Лукашенко разам з малым спусціўся да платформы, на якой яшчэ ляжалі мёртвыя целы, і ўсклаў кветкі да варонкі ў падлозе. Іх суправаджалі ахоўнікі і сілавікі, у тым ліку тагачасны міністр унутраных спраў Анатоль Куляшоў, а таксама здымачная група. Гэты ўчынак адразу ж даў падставы для спекуляцыі пра датычнасць уладаў да арганізацыі выбуху. Маўляў, Лукашенко дакладна ведаў, што іншых бомб там няма, бо інакш бы не стаў ахвяраваць сваёй бяспекай, не кажучы ўжо пра бяспеку малога сына. Адразу пасля паходу на Кастрычніцкую Лукашенко склікаў экстранную нараду з чыноўнікамі і сілавікамі. Ён загадаў стварыць следчую групу і прызначыў яе кіраўніком намесніка генеральнага пракурора Андрэя Шведа. Сілавікі атрымалі загад узмацніць меры бяспекі і дзейнічаць максімальна жорстка. Вывернуть все наизнанку. Особенно наличие незарегистрированного оружия, взрывчатки и боеприпасов. Вы знаете, о чем идет речь? Особое внимание безопасности на транспорте и местах массового сбора людей.
Акрамя таго, Лукашенко згадаў пра славутую стабільнасць і выдаў фразу, якая ўжо вельмі хутка стала нагодай для розных спекуляцый. Проанализируйте все факты. Посмотрите, возможно, есть связи со взрывом 3 июля. Может, это звенья одной цепи. Установите, кому выгодно, кто за этим стоит, кому было выгодно взорвать спокойствие, стабильность в стране, кому не нравились эти стабильность и покой в Беларуси. Пакуль сілавікі і спецслужбы рылі зямлю ў пошуках арганізатараў і выканаўцаў выбуху, па Мінску і ўсёй Беларусі распаўзаліся самыя розныя чуткі і версіі. Хадзілі размовы, што пасля метро ў сталіцы адбылося яшчэ некалькі выбухаў і нават узарвалі аўтобус маршруту нумар 100. Але гэта аказалася няпраўдай, а распаўсюднікаў такіх плётак сілавікі хутка знайшлі і затрымалі. Алею ў агонь падлівалі і нечаканыя персанажы. Напрыклад, паслы Венесуэлы і Кубы, якія працавалі ў Беларусі, скарысталіся сітуацыяй, каб у чарговы раз плюнуць у сваіх палітычных апанентаў. Дыпламаты нечакана заявілі, што за трагедыяй у Мінску стаяць улады Злучаных Штатаў Амерыкі. Тым часам Камітэт дзяржаўнай бяспекі разглядаў 3 асноўныя версіі. Першая – дэстабілізацыя абстаноўкі, другая – помста нейкіх экстрэмісцкіх арганізацый і трэцяя – дзеянні псіхічна нездаровага чалавека. Але ж многія беларусы лічылі, што за трагедыяй стаіць менавіта КДБ, які дзейнічаў па загадзе Лукашэнкі, і некаторыя далейшыя рашэнні і памылкі беларускай улады толькі умацоўвалі гэтую канспіралагічную версію. Да расследавання тэракта ў мінскім метро адразу ж далучыліся спецслужбы Расіі ды Ізраілю, а таксама прадстаўнікі Інтэрпала. На першым этапе яны сталі адглядаць відэа з камер назірання ў пошуках падазроных асоб, і амаль адразу ў поле зроку трапіў падазроны чалавек у чорнай шапцы і з вялікай сумкай. За 15 хвілін да выбуху мужчына увайшоў на станцыю Фрунзенская і прыехаў на Кастрычніцкую. Затым жа ён пакінуў сумку пад лаўкай у сярэдзіне платформы, падняўся ў пераход і стаў назіраць за сітуацыяй. Пасля выбуху падазраваны выйшаў на вуліцу праз станцыю Купалаўская, прайшоўся па раёне, а пасля прыйшоў на Кастрычніцкую плошчу, каб паназіраць за тым, што адбываецца на ёй. Менавіта там удалося зрабіць якасны каляровы стоп-кадр з выявай мужчыны. Спецыялісты Інтэрпала хутка змаглі палепшыць яго якасць, і менавіта па гэтым фота міліцыя будзе шукаць меркаванага выканаўцу. Наступны дзень пасля выбуху прайшоў у атмасферы поўнага шоку. Калі эмоцыі улягліся, то засталося разуменне, што як раней ужо больш ніколі не будзе. Сталіца Беларусі стала мішэнню тэрарыстаў, і пакуль не было першых вынікаў расследавання, людзі баяліся паўтарэння трагедыі. У апазіцыі ж былі свае падставы для трывогі. Палітычныя апаненты Александра Лукашэнкі меркавалі, што тэракт будзе выкарыстаны ім для ўзмацнення рэпрэсій, якія пачаліся пасля прэзідэнцкіх выбараў і разгону плошчы 19 снежня 2010 года. Акрамя таго, распаўсюджанай гіпотэзай сярод беларусаў стала тое, што выбух мог быць выгадны ўладам і для таго, каб адцягнуць увагу грамадства ад эканамічнага крызісу. Незадоўга да таго у Беларусі знікла валюта, а неафіцыйны курс даляра вырас у 3 разы. Раніцай 13 красавіка скептычны погляд на трагедыю толькі ўзмацніўся, бо ў эфіры дзяржаўных тэлеканалаў выйшлі экстранныя выпускі навін, у якіх Лукашенко абвясціў пра раскрыццё тэракта. Ён падзякаваў сілавікам за бліскучую аперацыю, а пасля расказаў пра затрыманых падазраваных. Імі аказаліся зусім нечаканыя людзі. Чудовищный, но факт. Все эти негодяи, совершившие преступления, работали в конкретных обычных трудовых коллективах. Кто токарем, кто электриком. Общались с многочисленными коллегами, друзьями в тесном кругу. Як не дзіўна, тут жа спраўдзілася версія, агучаная Лукашэнкам у вечар трагедыі. Как мне доложили следователи, задержанные признались не только в совершении террористического акта в Минском метро, но на их совести теракты, совершенные в День независимости и еще ранее, вы помните, в Витебске.
Акрамя таго, Лукашенко накінуўся з крытыкай на сваіх праціўнікаў. Ён загадаў сілавікам дапытаць усіх, хто спекуляваў на тэме трагедыі, а выказванні пра тое, што за выбухам у метро стаіць улада, Лукашенко назваў пляскамі на костях. И потом мы сегодня ищем соучастников и заказчиков. Может быть, эти так называемые политики от пятой колонны нам раскроют карты и покажут, кто же заказал. Может, кто-то и из властей. Всех допросить. В рамках уголовного дела всех привлечь и допросить, не глядя ни на какую демократию и вой и стоны зарубежных страдателей. Материалы есть. Берите, исследуйте, пусть объясняются, откуда у них эта информация. Затым беларускія ўлады павялі сябе дзіўна. Яны замаўчалі і на працягу 3 месяцаў не агучвалі імёнаў падазраваных. У КДБ спасылаліся на таямніцу следства, аднак расійскія медыя ўжо праз тыдзень заявілі, што меркаванымі тэрарыстамі былі 25-гадовыя ураджэнцы Віцебска Дмітрый Канавалаў і Уладзіслаў Кавалёў. Генеральны пракурор Беларусі Рыгор Васілевіч спраўдзіў гэтыя звесткі толькі 20 ліпеня. Вось, што вядома з афіцыйнага расследавання. Канавалаў і Кавалёў былі сябрамі дзяцінства, але ж вельмі рознымі па характарах. Дмітрый быў замкнёны і маўклівы, а Уладзіслаў адкрыты і камунікабельны. Абодва сышліся на любові да хіміі і эксперыментаў з выбухоўкай. Усё пачыналася з адносна бяскрыўдных забаў і ўзрывання петард, але ж працягнулася стварэннем самаробных прылад і выбухамі ў людных месцах. Яшчэ за 6 гадоў да мінскай трагедыі у верасні 2005-га у Віцебску з розніцай у тыдзень узарваліся 2 невялікія бомбы. Адна на аўтобусным прыпынку, а другая каля папулярнага кафэ. Тады пацярпелі больш за 50 чалавек, а злачынцаў так і не знайшлі. Не дапамагло і тое, што падрыўнік выкарыстоўваў рэдкія паражальныя элементы, а менавіта ножкі ад будзільніка. Міліцыя тады прыходзіла у тым ліку і да Канавалавых, бо галава сямейства працаваў майстрам па рамонце гадзіннікаў. Канавалаву малодшаму, які стаяў за тымі выбухамі, тады моцна пашанцавала, бо сілавікі сышлі, так і не дадумаўшыся спусціцца ў падвал, а там у сына гаспадара была абсталяваная цэлая лабараторыя. Адчуўшы беспакаранасць, Дмітрый Канавалаў пачаў рыхтаваць новы выбух, на гэты раз яшчэ больш маштабны, і ў чэрвені 2008-га заявіў свайму сябру, што збіраецца паехаць у Мінск і здзейсніць там тэракт на Дзень незалежнасці. Але Уладзіслаў Кавалёў, які дапамагаў з ранейшымі прыгодамі прыяцеля і нават купіў для яго некалькі трацілавых шашак, на гэты раз удзельнічаць адмовіўся, але ж у выніку свайго сябра так і не спыніў. У ноч з 3 на 4 ліпеня 2008 года, у самы разгар святкавання Дня незалежнасці, адбыўся выбух ля стэлы Мінск горад-герой. Нейкім цудам спрацавала толькі адно прыстасаванне з 2, і ніхто не загінуў, але больш за паўсотні чалавек былі параненыя. Гэтае злачынства беларускія сілавікі таксама не змаглі раскрыць па гарачых слядах, але на упакоўцы з-пад соку тады змаглі выявіць адбіткі пальцаў, і гэта стала падставай для абвяшчэння абавязковай дактыласкапіі сярод усіх беларускіх мужчын. Вось толькі Дмітрыю Канавалаву пашанцавала і тут. Калі ў 2009 годзе яго прызвалі ў войска, то ён проста сказаў, што ўжо здаваў пальцы, і яму ў выніку паверылі на слова. Такім чынам абавязковую для ўсіх дактыласкапію падрыўнік проста прапусціў. А пасля дэмбелю ён пахваліўся свайму сябру, што змог вынесці з вайсковай часці 2 вогнетушителі і збіраецца зрабіць з іх бомбу. Новай цэллю стала мінскае метро. Усе падзеі паскорыў візіт сілавікоў. 4 красавіка 2011 года Канавалава выклікаюць у міліцыю, каб зняць адбіткі пальцаў, але ён не з'яўляецца, і 9 красавіка сілавікі прыходзяць да яго дадому. Спачатку Дмітрый адмаўляецца ад дактыласкапіі, але ўрэшце дае згоду. Ён разумее, што яго час на волі злічаны, і вельмі хутка яго пачнуць шукаць за выбух каля стэлы. Канавалаў пачынае дзейнічаць і едзе ў Мінск.
У сталіцы яго сустракае Уладзіслаў Кавалёў, які дапамагае несці цяжкую сумку. Пазней падчас следства ён нават прызнаецца ў тым, што ведаў пра бомбу ўнутры яе, бо сябар папрасіў яго быць акуратнейшым. Тут жа абодва здымаюць кватэру на суткі і садзяцца выпіваць, а таксама абзвоніваюць знаёмых дзяўчат, адна з якіх, Яна Пачыцкая, застаецца тусавацца на 2 дні і пасля будзе арыштаваная разам з хлопцамі. Наступае раніца 11 красавіка. Уладзіслаў Кавалёў едзе на працу, але ўжо ў абед вяртаецца на кватэру і гулянка працягваецца. Канавалаў жа раптам кажа, што шмат піць не будзе, бо ў яго наперадзе важная справа. Пасля прыяцелі нейкі час капаюцца ў вялікай чорнай сумцы, затым Канавалаў бярэ яе і сыходзіць. Ён вяртаецца праз гадзіну, ужо з пустымі рукамі і ў добрым настроі. Вечарам і ўвесь наступны дзень кампанія глядзіць тэлевізар, а навіны пра выбух у метро выклікаюць у Канавалава з Кавалёвым вяселле і смех. Вечарам 12 красавіка ў кватэры скончваецца алкаголь, і Дмітрый, забыўшы пра ўсе меры перасцярогі, ідзе за дабаўкай. Па афіцыйнай версіі міліцыянеры заўважылі Канавалава менавіта па дарозе ў краму. Сілавікі ўжо мелі на руках арыенціроўку на яго і актыўна апрацоўвалі раён. Яны прасачылі, куды хлопец пайшоў з крамы, і праз некалькі гадзін кватэру на вуліцы Караля штурмам узяў спецназ. Ці то ад моцнага ап'янення, ці то ад разгубленасці Кавалёў з Канавалавым не адразу змаглі назваць нават свае ўласныя імёны і прозвішчы. Фамилия, имя, отчество. Осматриваем сейчас его вещи. Твой друг. Твоего друга, как фамилия? Ну, как? Дима зовут, а фамилия? Да не помню. Ну как фамилия Дима? Как фамилия Дима? Стало плохо. А? Ну вспоминай. Пьяный, они очень пьяные. Они очень пьяные. Коновалов Дима. Першы допыт арыштаваных стаў магчымым толькі раніцай 13 красавіка, пасля таго, як яны крыху адышлі ад моцнага пахмелля. Калі ж па тэлебачанні паказалі кадры з Канавалавым, то з'явілася яшчэ адна прычына недаверу да афіцыйнага следства. Чалавек, які за некалькі гадзін да таго не мог нават вымавіць уласнае імя, падчас допыту сыпаў складанымі юрыдычнымі фармулёўкамі. Почему вы это сделали? Для дестабилизации обстановки в Республике Беларусь. Поясните, что вы понимаете под дестабилизацией обстановки в Республике Беларусь? Посеять страх, панику. Дмітрый Канавалаў адразу ж прызнаўся ў здзяйсненні тэракта ў метро, а калі яму паказвалі відэа з наступствамі яго дзеянняў, то хлопец плакаў і смяяўся адначасова. Тым не менш, усе псіхалагічныя экспертызы паказалі, што падрыўнік выдатна разумеў, што робіць. Вось што згадываў пра Канавалава яго адвакат Дмітрый Лепрэтар. Его поведение было вот такое, типа, отвалите от меня вообще. Я тут, потому что, я вынужден здесь находиться. Я вообще с вами разговаривать не очень хочу. И адвоката я не успрымаў як союзника, так? Для его все были... Каждая наша встреча на предварительном расследовании начиналась с моего вопроса. Не хотели ли бы вы поговорить со мной наедине? Согласовать позицию, каким-то образом пообщаться. Может быть, вам что-то непонятно? Нет. Ни разу не погодился? Нет. Один раз это было, и это было очень поздно, его уже расстреляли. Па версіі сілавікоў, Канавалаў, які нават не здолеў скончыць прафтэхвучэльню, проста не знайшоў сваё месца ў жыцці. Акрамя таго, у яго біяграфіі быў алкагалізм і некалькі няўдалых спроб здзейсніць самагубства. У выніку хлопец захапіўся ідэяй стаць беларускім тэрарыстам нумар 1. Яго прыяцель Кавалёў нават згадаў страшную дэталь. Канавалаў вельмі злаваўся, калі выбух 2008 года кваліфікавалі толькі як злоснае хуліганства, а не прызналі тэрактам. З самім Уладзіславам Кавалёвым атрымалася больш складаная гісторыя. Ён асабіста не збіраў і не ўзрываў бомбу ў метро, але ж атрымаў такое абвінавачанне, што і яго сябар. Па версіі следства, Кавалёў ведаў і пра ўсе планы, і пра змесціва той самай сумкі. А днём 11 красавіка нават дапамагаў Канавалаву актываваць выбухоўку. Усё гэта ў сукупнасці дала падставы лічыць яго саўдзельнікам страшнага злачынства. Человек, который
фактически одобрял на протяжении 10 лет все действия Коновалова. Обсуждал с ним. А если брать теракт, конкретные действия его указывали на пособничество, он оказывал содействие. Он помогал активизировать бомбу. Он желал ему удачи. Он спрашивал у него, как прошло. Судзіць Канавалава з Кавалёвым таксама пачалі вельмі хутка. Ужо ў сярэдзіне верасня ўсё таго ж 2011 года. Пасяджэнні праводзілі ў актавай зале Дома правасуддзя, якая магла змясціць некалькі сотняў чалавек. Беларускія ўлады імкнуліся зрабіць працэс максімальна адкрытым, але неўзабаве пасля пачатку некаторыя пацярпелыя папрасілі выдаліць відэа і фотажурналістаў з залы суда. Абвінавачаных трымалі ў вялікай клетцы, якая стаяла на сцэне. Дмітрый Канавалаў адразу прызнаў віну ў выбухах у метро і каля стэлы, а таксама адмовіўся даваць паказанні на судзе. Уладзіслаў Кавалёў у сваю чаргу спрабаваў выратавацца. Ён адмовіўся ад сваіх слоў, сказаных падчас следства, заявіўшы, што на яго аказваўся псіхалагічны ціск. Кавалёў казаў, што яго прымусілі ўзяць на сябе віну, паабяцаўшы, што ў такім выпадку ён атрымае толькі 2 гады за неданясенне пра злачынства. З 15 эпізодаў, па якіх яму ў выніку прад'явілі абвінавачанне, на судзе ён прызнаў толькі хуліганствы пачатку нулявых, а таксама факт куплі трацілавых шашак. Пракуроры настойвалі на тым, што Канавалавым рухала, цытата, «імкненне супрацьпаставіць сваю асобу інтарэсам грамадства з мэтай дэстабілізацыі грамадскага парадку і застрашвання насельніцтва. Дзейнічаў ён самастойна, і ніякіх замоўцаў у яго не было, а пасля тэракту выканаўца нібыта збіраўся наглытацца таблетак. І ў гэтую версію не паверылі нават некаторыя пацярпелыя, бо цяжка было ўявіць, што правінцыйны троечнік без аніякай адукацыі змог сабраць магутную бомбу ў падвале звычайнай хрушчоўкі і без аніякай матывацыі ўзарваць яе проста ў самым цэнтры Мінска. Звычайна ў такіх выпадках ідзе гаворка пра палітычныя, ідэалагічныя ці хаця б асабістыя прычыны, але ў выніку атрымалася неўцямная фармулёўка кшталту нематываванага гвалту. Применительно к Коновалову и Ковалеву. 100% уверенность, основанная на результатах работы и следственной группы, и оперативно-розыскных мероприятий, и отработки всех возможных контактов, начиная с детского садика. Ковалёва и Коновалов. Никто за ними не стоит. Не нужно искать здесь сенсацию. Ее здесь просто нет. Людзі, скептычна настроеныя да афіцыйнага следства, звярталі ўвагу яшчэ на некаторыя моманты. Па-першае, на целе і вопратцы Канавалава не выявілі ніякіх слядоў выбуху. Па-другое, на следчым эксперыменце ён не змог зноў сабраць бомбу, падобнай да той, што ўзарвалася ў метро. Акрамя таго, у атмасферы агульнага недаверу да беларускай праваахоўнай і судовай сістэмы імклівае расследаванне надзвычай рэзананснай справы і надта ўжо хуткі суд па ёй сведчылі не столькі пра аператыўнасць, колькі пра магчымую павярхоўнасць. Аднак 14 лістапада дзяржабвінаваўца Аляксей Стук заявіў, што лічыць віну фігурантаў цалкам даказанай і запатрабаваў для іх найвышэйшай меры пакарання. Праз 2 тыдні суддзя Александр Федарцоў прыгаварыў Дмітрия Коновалова і Уладзіслава Кавалёва да расстрэлу. В совокупности преступлений Коновалову окончательно назначить смертную казнь, расстрел без конфискации имущества. По совокупности преступлений Ковалеву окончательно назначить смертную казнь, расстрел без конфискации имущества. На разгляд самай складанай крымінальнай справы ў гісторыі незалежнай Беларусі сышло 2,5 месяцы, а адразу пасля прысуду усе рэчавыя доказы былі знішчаныя, што зрабіла немагчымым нават патэнцыйны перагляд. Паралельна з Канавалавым і Кавалёвым былі асуджаныя яшчэ некалькі чалавек, якія былі ускосна датычныя да іх справы. Так, міліцыянеру Віталю Рагачэўскаму, які вечарам 11 красавіка 2011 года дзяжурыў на станцыі Фрунзенская і не заўважыў тэрарыста з вялікай сумкай, далі 3 гады калоніі. Столькі ж атрымаў і эксперт-крыміналіст Руслан Сініцын, які паверыў Канавалаву і не ўзяў у яго адбіткі пальцаў.
А вось Максім Жолудзеў, які ў пачатку нулявых скраў з вайсковай часці 3 трацілавыя шашкі, якія пасля трапілі да Кавалёва, атрымаў ажно 6 гадоў турмы. Пасля прысуду Дмітрый Канавалаў адмовіўся звяртацца да Лукашэнкі з прашэннем аб памілаванні. Яго родныя жылі пад аховай і пазбягалі кантактаў з прэсай. Зусім інакш паводзіла сябе маці Уладзіслава Кавалёва. Яна актыўна сустракалася з журналістамі і праваабаронцамі, а таксама дасылала скаргі ва ўсе магчымыя інстанцыі з мэтай адтэрмінаваць расстрэл сына. Любоў Кавалёва лічыла, што Уладзіслава асудзілі незаконна і што на судзе ён агаварыў сам сябе. Звычайна, па справах, дзе выносіцца смяротны прысуд, рашэнне суда і момант расстрэлу раздзяляе каля года, але ў выпадку з асуджанымі за тэракт у метро ўсё здарылася так жа хутка, як расследаванне і суд. 14 сакавіка 2012 года Лукашенка адмовіў у памілаванні, а ўжо назаўтра, 15 сакавіка, расстралялі Уладзіслава Кавалёва. Яшчэ праз дзень быў выкананы смяротны прысуд у дачыненні да Дмітрыя Канавалава. Як не дзіўна, праз некаторы час у адным з інтэрв'ю Лукашенка назваў рашэнне адмовіць у памілаванні тэрарыстам асабістай трагедыяй, хаця ў яго не было ніякіх сумневаў у праўдзівасці расследавання і справядлівасці прысуду. Для меня это была очередная трагедия в моей жизни. Но больше всего я сопереживал родителям этих людей, которым я помочь не могу, увы. Таксама ён патлумачыў, чаму ў вечар трагедыі спусціўся на платформу станцыі метро Кастрышніцкая. Через 40 минут я был в этом метро. Я помню, когда меня держали за руки, мне говорят, а если второй взрыв мы не исключаем? А у меня другого выхода не было, как идти туда. И я все это пережил. Но там личного ведь ничего нет. Я это все пережил, это мое. Я должен этот крест нести, я его буду нести, советуюсь или не советуюсь с Богом, это мое дело. З моманту страшнага выбуху прайшло 15 гадоў, але і сёння вялікая частка грамадства не верыць у афіцыйную версію і віну Дмітрыя Канавалава. Прычын для гэтага хапае. Адсутнасць як выразнага матыву, так і заказчыкаў ці арганізатараў. Нетыповая хуткасць уладаў і сілавікоў, як з расследаваннем, так і з судом, а пасля і з выкананнем прысуду. Асабліва пільныя звярталі ўвагу на знішчаныя доказы па справе, што не дае магчымасці правесці паўторную экспертызу, а таксама на запісы з камер назірання ў метро, бо ў судзе быў прадстаўлены не поўны арыгінальны запіс, а ўжо падрыхтаваная нарэзка. І гэта выклікала пытанні, ці не былі выключаныя важныя фрагменты. Але будзем шчырымі. Як бы не выглядала афіцыйная версія, як бы скептычна многія не ставіліся да Лукашэнкі і яго сілавікоў, але хутчэй за ўсё тут яны нікога не падманулі. Калі б Канавалаў быў невінаватым, альбо за выбухам стаялі самі лукашэнкаўцы, то за 15 гадоў праўда хаця б часткова, але ж выплыла б. З'явіліся б нейкія уцечкі, альбо загаварыў нехта з датычных да справы, але ж нічога такога не адбылося. Да таго ж у расследаванні прымалі ўдзел замежнікі, якім не было ніякага сэнсу хлусіць і пакрываць беларускіх сілавікоў. Праз 15 год пасля таго чорнага дня Аляксандр Лукашенка працягвае утрымліваць уладу. Артыкул крымінальнага кодексу тэрарызм ператварыўся ў палітычны, а ў адмысловым спісе КДБ цяпер можна знайсці прозвішчы амаль 700 грамадзян Беларусі. Яны не ўзрывалі ніякіх бомбаў і нікога не забівалі. Для таго, каб стаць тэрарыстам у сённяшняй Беларусі, дастаткова публічна выступіць супраць улады Лукашэнкі. Прысуды з дзікімі тэрмінамі выносяцца не на вачах у сотень людзей, а ў закрытым рэжыме і за зачыненымі дзвярыма. Роўна праз год пасля трагедыі, каля ўваходу на станцыю метро Кастрышніцкая з'явіўся мемарыял пад назвай «Рака памяці». На сімвалічных хвалях выбітыя імёны 15 загінулых чалавек.